На пресс-конференции в Варшаве Павел Латушко заявил, что Лукашенко готовы до соудзелу у российской агрессии супраць Украины вайскова, палітычна, эканамічна, прамыслова і ідэалагічна. Змяніў заканадаўства, Беларусь больш нейтральная краіна. Военная доктрина, концепция национальной бяспеки, дае магчымасць накіроўваць армію па-за межы Беларусі, дае магчымасць наносіць папераджальныя удары, што было выкарыстана Расіяй падчас пачатку маштабнай агрэсіі ў 2022 годзе. Зменена сістэма мобілізацыі, она можа адбыцца значна хутчэй. Пры гэтым сам Лукашенко неаднаразова паўтараў: нам надо готовиться к войне. И дай бог, чтобы этой войны не было. Гэта ўсё рэальная пагроза. Калі плануецца мобілізацыйны рэзерв у Беларусі 300 000 чалавек, калі тэрытарыяльная абарона 150 000 чалавек, разам гэта 450 000 чалавек, калі павялічваецца армія, кантрактнікі па 3 разы. Гэта што? Гэта дзеянні? І для чаго яны робяцца? Бараніцца ад каго? Хтосьці верыць у тое, што Польша, Літва, Латвія нападзе на Беларусь? Ніколі.